Улічваючы прыгранічнае становішча рэгіёна на Брэшчыне з мэтай недапушчэння завоза і распаўсюджвання каранавіруснай інфекцыі ў пунктах пропуска праз дзяржаўную мяжу краіны ўзмоцнены санітарна-каранцінны кантроль. Што да ўнутранай сітуацыі, за апошнія суткі ў вобласці зафіксаваны новыя выпадкі інфіцыраваных на каронавірус, але эпідэміялагічнага выбуху на сённяшні дзень няма. У нас в стационарах людей, которые тем или иным образом где-то соприкасались с больными, имеют какую-то патологию, находится 222 человека. Из них подтверждено болезнь коронавирусом 41 человек. Они находятся все в стационаре. Больше всего это в Лунецком районе, 26 человек, в городе Бресте 6. У асноўным пацыенты знаходзяцца ў інфекцыйным аддзяленні абласной бальніцы. Пад хатнім медыцынскім наглядам сёння ў вобласці больш за 5000 чалавек. У цэлым, падкрэсліў кіраўнік рэгіёна, эпідэміялагічная сітуацыя знаходзіцца пад кантролем. Прыкладаюцца ўсе намаганні для вырашэння пытання забеспячэння насельніцтва неабходнымі гігіенічнымі сродкамі. У тым ліку за кошт пашыва медыцынскіх масак прадпрыемствамі вобласці. Мы продавали уже когда начался коронавирус, около 60 тысяч. Вчера уже продаем 120 тысяч, все равно не разбираются. По фармации говорит, что в пределах 250 тысяч необходимо масок фармацию. Мы это количество можем обеспечить, так как у нас в области Барановское ПХБО занимается, которое более 100 тысяч может в сутки выпускать. Панда сегодня, частное предприятие, больше 40 тысяч, и другие предприятия. Поэтому мы выйдем на эту цифру, и мы 250 тысяч будем шить. У вобласці працягваецца шэраг прафілактычных мер па прадухіленні распаўсюджвання інфекцыйных захворванняў. А з 3 красавіка на базе лабараторыі Брэсцкага абласнога цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя праводзіцца ПЦР-дыягностыка каранавіруснай інфекцыі. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.